Перший раз бачу Flat White на льоді. Нечто новое. О май гад, о май гад, о май гад. Не знаю, 500 километров. То есть это 100 часов, это ну на несколько дней. Поправим. Вось такие вось б'юти лайфхаки, девки, что я уже дастаткова давно не здымала. Гэта я зараз выпраўляю. Яшчэ я дастаткова давно не бегала, і мне шкада, вялікая шкада, бо ў мяне такое адчуванне, што не бегала я ўжо цэлую вечнасць, але насамрэч не бегала я 10-2 тыдні. Галоўная прычына гэтаму тое, што я набыла новы ровар. А яшчэ нас чакаюць дастаткова цікавыя выхадныя, таму што ў нядзелю мы едзем нарэшце ў Зялёную гору. Што яшчэ? А вось такі сейчас. А ў суботу, то бок заўтра, я вырашыла зрабіць Владу невялікі сюрпрыз. Так, сейчас надо посмотреть, чи ён не чуе. Караце, я побачыла, што ў Познань, што ў Польшчу едзе вялікая выстава Бэнксі. І гэтая выстава будзе ў Познані. І для мяне гэта вельмі цікава, і я ўпэўнена, што для ўлады гэта таксама цікава будзе, таму я, канешне, набыла білеты. І заўтра мы ідзем. Чаму я гавару шопатам? Таму што, паміма гэтага, я не так даўно набыла яшчэ квіткі на канцэрт Манетачкі. Гэта таксама павінен быў быць сюрпрыз, але таргетная рэклама ў Інстаграме выскачыла Владу, і ён мне пачаў прапанаваць купіць квіткі. А я іх ужо купіла, таму я вельмі быстра раскалолася і сказала, што быў такі сюрпрызік, але ўжо яго няма. З выставай Бэнксі у нас, здаецца, ўсё пакуль што ідзе роўна. І вось заўтра ўжо гэты дзень, таму, думаю, што ўсё будзе добра. After a graffiti artist known as Banksy was able to work, a mysterious anarchist began to appear in the streets of Bristol. Не разумею, гэта маркер ці нейкі вейп? Ну что, мои родные, я поплакала. А зараз я иду пить каву, отходить от этого всего, але мне вельмі спадабалася, і Владу так само спадабаўся мой сюрприз. Вось тут
Вау! Який водопад! Водоспад. Водоспад, пробачце. Я, як заўсёды, як тое дзіця, у захапленні ад зелені, вады, проста нейкай прыгожай прыроды. Ой, мяне складана здзівіць, але вельмі проста парадаваць. Прывесці ў нейкі парк. Хаця скажу вам, што сёння мяне ніхто нікуды не вядзе, сёння вяду я на выставу, у кавярню, у парк. Блін, боже, як я кайфую сапраўды па паркам гуляць. Вось, дарэчы, мой новы ровер, які прыгожы, зялёны колер. Толькі паглядзіце, божа. Паедзем завтра з ім у зялёную гору. Гэты ровер, звычайны ровер з Дэкатлона. Новы такі ровер каштуе 3500 злотых. Я яго набыла за 2500 злотых у дзяўчыны, якая яго купіла менш, чым рок таму, і проста на ім не каталася і вырашыла прадаваць. Таму, ведаеце, можна сказаць, што ў мяне новы ровер за зніжкай 1000 злотых, што мяне, канешне, радуе вельмі. Мне да свайго старога ровера не было ніякіх прэтэнзій, але проста з часам я зразумела, што мне хацелася больш такі спартыўны варыянт, і гэты ровер проста на 120% задавальняе ўсе мае патрабаванні. Вось, так што... Ну што, сябры, добрая раніца ўсім. Зараз у нас 11 раніцы. Значыцца, што я дома, а не ў зялёнай гуры, таму што я заснула каля часу, а прачынацца патрэбна было ў 4:45. І я ўжо чалавек, ведаць, не малады, ўжо у мяне няма гэтай бездзюры ў башке. Калі я не выспалася, гэта значыць, што дзень будзе не вельмі добрым. Мы ў 4:45 прачнуліся, адмянілі нашы білеты ў зялёную гору, таму што, здаецца, гэта было б вельмі складана, не спаўшы, ехаць на роварах у новы горад, і там мы хацелі добра так пакатацца і паглядзець горад сам. Вось, таму мы вырашылі застацца дома і правесці гэты дзень у Познані. Сёння 1 верасня, гэта просто самы мой любімы дзень у году. Дарэчы, вось так выглядае маё сняданне. Яно так выглядае, гэта я нічога не ела. Я вось такое сняданне сабе зрабіла. Гэта селёдка і авакада. Вось такія б'юці, не б'юці, як гэта фуд-блогер. Вось такі у мяне фуд-порн, так сказаць. В планах у мяне, знаеце, планую першае, з чаго пачаць, гэта сесть на ровер, даехаць. Мне хацелася б да Макс Преміум Бургер, але ён далёка знаходзіцца, мне хацелася б быстрэй атрымаць чагосьці такога фастфуда. Таму ён пачнецца ў мяне з Макдональдса. З Макдональдса, аднаго з нашых любімых Макдональдсаў, таму што ён знаходзіцца каля аседля, у якім мы жылі ў папярэдні раз, і якое мы разглядаем да гэтага часу, каб там жыць. Люблю той Макдональдс. І вось там, дзесьці я хачу замовіць сабе картошачку, мороженое і сесці дзесьці на солнышке, вось там вось, пакайфаваць, пакушаць, і потом як рвануць куды-небудзь на роварах. Вось такі вось план у мяне сёння. У Влада, можа, нейкі іншы план.
мой любимый кубачок з бедронки. Усё змянілася. Мы приехали на Кудыкіну гару у Макс Преміум бургер за самым смачным бургером у маім жыцці. Ну, што датычыцца фастфуда, в сэнсе мас-маркетовскага фастфуда. Не тое, каб мы зайшлі з глузду, вось такія у нас бургеры. Імі сапраўды можна добра наесціся, і гэта больш healthy типа. А яшчэ да гэтага моя любимая бургерная была Burger King, таму што там быў дастаткова добры выбар вегі-бургераў, і там была смачная котлета заўсёды, але Макс Преміум бургер, ён пабіў усе рэкорды. Тут самая смачная котлета. У першы раз, нават калі я яе пробавала, я здзівілася, таму што яна вельмі падобная на мясо. Я спужалася нават. Вось. І з тых пор гэта мой любімы фастфуд. Ой, здаецца, так вельмі часта атрымліваецца, што калі ты in the middle of nowhere, дзесьці в Польшчы, заўсёды ёсць нейкая, не заўсёды, а часта ёсць нейкая вежа, такая дастаткова прыгожая, высокая и с невероятными краевидами. Во время бури. Она уже считается, ветра вообще практически нет. Ну, чым вам не Норвегія? Вы мне скажите, калі ласка. Чым не Беларусь? Чым не Беларусь? Она заброшена, да? Где тут озеро? Далеко. Нет, ты говоришь, что... А, ну да. Приколите, едем у Лодзь. О, Лодзь. Мы не ведаем, што гэта. Гэта не тая Лодзь, про якую вы подумали. Гэта нейкая вёска ці маленькі гарадок. Але тут вельмі прикольна увогуле катацца. Ёсць выдзеленая равіровая сцежка, такая сур'ёзная, там ёсць указатели на ей. У яе ёсць... Дык вось у гэтай сцежкі ёсць Дык вось у гэтай сцежкі ёсць назва. І мне так падабаецца, як у Польшчы гэта ўсё зроблена. Яны так все прадумваюць, робяць нейкія мапы, рысуюць указатели, будуюць равіровыя сцежкі, каб было выгодна катацца і прыгожа. Так прыгожа і крута і выгодна катацца па лясам і паміж гарадоў катацца вельмі выгодна. Мне так гэта падабаецца, гэта, ну, не ведаю, просто вось людзям гэта патрэбна, і для людзей гэта зрабілі. Гэта так крута. Проехаться по вёскам, ведаеце, можна уявіць сабе, што ты нібыта в Беларусі. Толькі уявіць. Ну, отсюда не очень. Страшно подумать, як я выглядаю, але ўжо тыпу каля 11 вечара, і я дома. І так атрымалася, што мы незапланавана, нечакана вальнули 75 кіламетраў сёння на роварах. І мне просто хочется сказаць, што гэта было для мяне сапраўдным падарожжам. На самой справе ўжо даўно я гэта для сябе разумею, што любая вандроўка маленькая у, не ведаю, суседнюю вёску, там просто за горад, ці нават на другі канец горада, гэта таксама заўсёды класнае падарожжа, перагружае мазгі, цела
і дух. Вось. Нягледзячы на тое, што перыядычна я тут перад камерай размахиваю сваімі прыгожымі пачкамі са спешалці зернем, я заклікаю нас усіх не забывацца аб тым, хто тут мама. Дзякуй Богу, што з усімі гэтымі трэцімі хвалямі спешалці каф я не стала кафейным снобам, і я выбіраю жыць. Зараз гэтая дарослая цёця заплаціць усе падаткі ў Польшчы на гэты месяц. І з чыстым сумленнем пойдзе нарэшце бегаць. Першы раз, мне здаецца, за месяц. Вось такая прыгажосць. Як вы можаце назіраць, катоў там зараз няма, яны вось тут. Блогеры. Я хутка паеду ў отпуск. Асэнсаванне. Боже, як здорава. Як цудоўна. Ненавижу тебя. У мяне калісьці на канале было відэа, якое я, здаецца, ўжо так выдаліла. Я на тым відэа гаварыла аб тым, што я неверагодна хачу паехаць у Турцыю. Мне здаецца, гэта вельмі цікавы рэгіён, вельмі класны. І вось праз тыдзень я ўжо туды паеду. Але, на жаль, я нават не ведаю, куды я еду. Я ведаю, што гэта дзесьці пад Анталіяй. Маршрут мы не выбіралі. Сэнс у тым, што мы едзем як бы сустракацца з часткай нашай сям'і, і маршрут выбіралі яны, туды, куды яны змаглі даехаць. Але ўсё роўна, гэта нейкі маленькі курортны гарадок. Я проста не уяўляю сабе, як гэта будзе выглядаць. Адзінае, што я знаю пра гэты горад, што там будзе мора. І на гэтым усё. Я вельмі рада, што гэта адбываецца, таму што гэта першы адпачынак у маім жыцці. Я ніколі не ездзіла на курорты. Можна сказаць, што я была адзін раз на нечым падобным, але гэта адбывалася вельмі даўно, і гэта быў такі трып з сябрамі па Грузіі. Мы тады арендавалі тачку і ездзілі па Грузіі на машыне. І вось заехалі на 3 дні, здаецца, у Батумі. І гэта было падобна, нешта падобнае на такі вось адпачынак каля мора. Але я памятаю, што нам вельмі хутка надаела, было нецікава проста сядзець і нічога не рабіць. Ну, самі разумееце, хто быў у Грузіі, хто разумее, што такое Грузія, калі ты ездзіш па гэтым мясцінам неверагоднай прыгажосці, з неверагодна прыгожай прыродай, і тут ты проста сядзіш каля мора. Гэта странныя кантрасты. Але, можа, камусьці падабалася. Мне не. Але апошнім часам, мне здаецца, я закалебалась, і мне сапраўды хочацца проста адключыцца, і ўсё. І я спадзяюся, што мне удасца гэта зрабіць у маім адпачынку. Куплена новая зерня. Вось такі пікнік такога характара.